Другое пасланне святого Пятра. Раздзел 3. Умілаваныя, гэта ўжо другое пасланне пішу вам. У іх праз напамін абуджаю вашыя чыстыя думкі, каб вы памяталі словы, сказаныя раней святымі прарокамі, і запаведь Пана і Збаўцы, перададзеную вашымі апостоламі, ведаючы перадусім тое, што з'явяцца ў апошнія дні з кпінамі насмешнікі, якія будуць паступаць паводле сваёй пажадлівасці і пытацца, дзе абяцанне ягонага прыйсця, бо ад часоў, калі пачалі паміраць айцы, усё трывае так, як ад пачатку стварэння. Яны ж не хочуць зразумець, што праз Божае Слова здаўна існуюць нябёсы, і зямля паўстала з вады і праз ваду, таму і загінуў тагачасны свет, затоплены вадою. Цяпер жа нябёсы і зямля падтрымліваюцца тым жа словам і захоўваюцца для агня на дзень суда і згубы бязбожных людзей. Умілаваныя, гэта адно няхай не будзе схавана ад вас, што ў Пана адзін дзень як 1000 гадоў, і 1000 гадоў як адзін дзень. Не марудзіць Пан з выкананнем абяцання, як некаторыя лічаць гэта марудлівасцю, але Ён доўгацярплівы да нас. Ён не хоча, каб нехта загінуў, але хоча, каб усе прыйшлі да пакаяння. Прыйдзеш дзень Пана як злодзей, і тады нябёсы прамінуць з вялікім шумам, распаленыя стыхіі разбурацца, а зямля і ўсё створанае на ёй згараць. Калі так гэта будзе знішчана, дык якімі ж трэба быць у святым жыцці і пабожнасці вам, якія чакаеце і прыспешваеце прыйсця Божага дня, калі палаючыя нябёсы будуць знішчаны і распаленыя стыхіі растопяцца. Але мы паводле ягонага абяцання чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх прабывае справядлівасць. Таму, мілаваныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся, каб Ён знайшоў вас бездакорнымі і беззаганнымі ў спакоі. А доўгацярплівасць Пана лічыце збаўленнем. Як і ўмілаваны наш брат Павел, дзякуючы атрыманай мудрасці, напісаў вам, як і ва ўсіх пасланнях, у якіх ёсць цяжкія для зразумення рэчы, і невукі ды нясталыя ў веры перакручваюць гэта, як і іншыя пісанні, на ўласную згубу. Таму вы, умілаваныя, ведаючы гэта наперад, сцеражыцеся, каб зведзеныя памылкамі беззаконных вы не страцілі ўласны грунт пад нагамі, але ўзрастаеце ў ласцы і пазнанні нашага Пана Езуса Хрыста. Яму слава і цяпер, і ў дзень вечнасці. Амен.